Віртуози. Вітаю ўсіх слухачоў канала «Культура». Для мікрафона вядучая Алла Іванова. Сустракаючыся і размаўляючы з творчымі таленавітымі людзьмі, я заўважыла адну асаблівасць. Многія ўдала развіваюцца адразу ў некалькіх відах мастацтва. У кагосьці аднолькава добра атрымліваецца пісаць музыку і літаратурныя творы. У іншых вершы спалучаюцца са стварэннем карцін у розных тэхніках. Мая сённяшняя госця – малады пісьменнік, мастак, майстар па выцінанцы Кацярына Массе. Яна рана пачала пісаць вершы, калі была падлеткам, у выдавецтве выйшла яе першая кніга, займалася яна жывапісам і графікай, але ў нейкі момант даведалася пра мастацтва выразання з паперы, выцінанку. Асвоіўшы спачатку простыя элементы, у далейшым гэтая тэхніка стала для Кацярыны не проста захапленнем, але і ў нейкай ступені прафесійным заняткам. Яе творчасць – гэта сінтэз старажытных сэнсаў і знакаў з сучасным бачаннем і эстэтыкай. Работы майстара дэманструюць, як традыцыйнае беларускае мастацтва можа арганічна развівацца ў новых рэаліях і станавіцца выразным акцэнтам інтэр'ера. Кацярына стварае і класічныя карціны ў тэхніцы выцінанцы, і пано вялікіх фарматаў, якія можна размяшчаць на вокнах або прама ў прасторы. Все творы яна вырабляе ўручную з дапамогай спецыяльных інструментаў. Дарэчы, па 29 студзеня у музеі гісторыі беларускай літаратуры праходзіць выстава работ мастачкі. Такім чынам, аб захапленні выцінанкай, а таксама аб літаратурных творах мы пагаворым сёння з Кацярынай Массе. Кацярына, вы такі творчы чалавек, займаецеся выцінанкай і пішаце вершы, пішаце прозу. Давайте пачнем з выцінанкі. Тым больш, што такая нагода цудоўная. Вось апошнія дні літаральна засталіся працы вашай выставы, якая праходзіць у музеі гісторыі беларускай літаратуры. Так? Выцінанка. Як увогуле вы пачалі займацца ёй? Мой шлях у выцінанку пачаўся прыкладна гадоў 5-6 таму. Варта адзначыць, што я, у прынцыпе, візуальным мастацтвам даўно займаюся. Гэта і графіка, і жывапіс. Ледзьве там не з маленства я гэтым усім цікавілася. Мне ўжо, у прынцыпе, быў досвед і ў графіцы, і ў жывапісе, і ў дыджытал-ілюстрацыі. Але канкрэтна выцінанку я ніколі не спрабавала. І так сталася, што ў нейкі момант я сутыкнулася з пэўным крызісам творчым. Я ўжо шмат чаго ўмела, але адчуваўся такі пераходны момант. Я разумела, што папярэдняя практыка ўжо вычарпала сябе. Мне хочацца зноў знайсці нейкі свой стыль, свой почерк, але я не ведала, куды мне рухацца. Я магу і гэта, і другое, і трэцяе, і пятае, дзесятае, але вось што канкрэтна маё, у паэзіі я неяк свой стыль даволі хутка намацала і ўжо яго прытрымлівалася, а ў візуальнай творчасці ў мяне не атрымлівалася. І вось сустрэча з выцінанкай вельмі спрыяльна наклалася на гэты перыяд. Тут я мушу падзякаваць маёй маці. Яна, як чалавек, які цікавіўся даўно беларускай культурай, у тым ліку традыцыйнай, мяне захвочвала паспрабаваць выцінанку. Яна была знаёмая з майстрамі. Мне падавалася, што гэта ўвогуле не маё. Яна неяк усё ж такі пераканала паспрабаваць прыйсці на майстар-клас да нашай вядомай мастачкі выцінанкі Ольгі Бабурынай. Я думаю, ну ладно, схаджу, пагляджу. Прыйшла на майстар-клас. Мяне найперш, напэўна, захапіла не столькі сама выцінанка, колькі энергія майстра. Гэта, дарэчы, вельмі важна. І ў навучанні, у прынцыпе, любой сферы, калі ёсць нейкі чалавек-праваднік, ён сваім бачаннем, сваёй энергіяй цябе настолькі паглыбляе пэўную тэму, што ты як зачараваны. І тут гэта было вельмі важным чыннікам. І вось я памятаю, што мяне вельмі захапіла сама Вольга. Адбылася некая, напэўна, магія. Не магу сказаць, што у мяне было некае каханне з першага позірку, менавіта ў дачыненні да выцінанкі, але я проста пачала нешта спрабаваць пасля майстар-класу, адно, другое, і зразумела, што чамусьці яно само сабой адбываецца. У мяне не было свядомага выбару пайсці ў гэтым напрамку. І ў нейкі момант Вольга сказала маёй маці: давайте я буду даваць Кацярыне індывідуальныя заняткі. Мне здаецца, што з яе атрымаецца добры майстар. Я тады толькі смяялася. Добра, мне там гэта трошечкі цікава, але каб майстрам, ну не. Але я такі пагадзілася паспрабаваць, і мы пачалі займацца. У нас было не шмат заняткаў, але мне падаецца, што гэта было дастаткова для таго, каб даць нейкі штуршок. І потым ужо я пачала самастойна гэта развіваць. І вось цікава, што менавіта сама тэхніка выцінанкі, вось у гэтай
складаны перыяд творчы, раскрыла нейкую новую перспектыву, і я менавіта ўнутры гэтай тэхнікі змагла намацаць вось гэты свой стыль доўгачаканы. Мне складана патлумачыць, чаму так адбылося, але вось, мабыць, асабліва пластыка выцінанкавая, яна мне дапамагла раскрыць сваё бачанне, сваю тэхніку. Якраз я зразумела, што так, гэта правільны напрамак, і мне трэба туды ісці. Увогуле, вось вы так зацікавіліся, так захапіла вас гэтая тэхніка, што пачалі з'яўляцца неверагодныя выявы, вобразы. Так. Вось раскажыце, тым больш, што вашыя работы, яны не маленькія ёсць, ёсць і вялікія даволі. Гэта, мне падаецца, вельмі складана. Ну, пачыналася ўсё з досыць простых вобразаў, я б сказала, класічных, традыцыйных. Увогуле у выцінанцы цэнтральны вобраз — гэта дрэва жыцця, розныя раслінныя матывы, гэта геаметрычныя нейкія матывы. І я пачынала з гэтага, і дагэтуль усё гэта прысутнічае ў маіх творах, але наогул, калі браць вось мою творчую практыку глобальна, мяне часта запытваліся, вось якая ваша асноўная тэма у творчасці, у тым ліку там у паэзіі. Мне заўсёды было складана сфармуляваць, цяпер я магу гэта сфармуляваць. Галоўная моя тэма — гэта метафізіка, гэта нейкія духоўныя працэсы, нейкія духоўныя перажыванні, гэта рух да чагосьці большага, да чагосьці вышэйшага, сустрэча з гэтым, пошукі гэтага. І такая тэма ляжыць у аснове як вось маіх паэтычных нейкіх пошукаў, так і пошукаў у візуальнай творчасці. І ў выцінанцы таксама я паступова прыйшла да таго, што мяне цікавіць найбольш. Гэта нейкія духоўныя тэмы сустрэчы з самім сабой. Філасофскія нейкія разважанні. Філасофскія разважанні і фармат палотнаў, і тыя вобразы, якія там паўстаюць, усё гэта вынікае вось з гэтай асноўнай тэмы. Гэта ж як трэба вось прадумаць гэты вобраз, каб вялікае палатно атрымалася? Ну, я б сказала, што гэта вельмі такі тонкі ювелірны працэс, таму што, напэўна, поспех, калі так можна выказацца, ўсёй працы творчай, залежыць ад таго, наколькі ты зможаш сунастроіцца з самім сабой і са сваім нейкім натхненнем, з нейкай плынню у той момант, калі ты пачынаеш працаваць. І сапраўды гэтаму можна бясконцу вучыцца, але гэта такі падмурак, які ты закладваеш на пачатку. Кожная цаглінка, якую ты потым дадаеш да гэтага будынку, яна мае значэнне, і для мяне, у прынцыпе, творчы працэс — гэта такая вельмі адказная рэч, дзе кожны элемент мае быць на сваім месцы, і гэта максімальна засяроджанасць, максімальна сунастройванне, максімальная падрыхтоўка. Вось таму для мяне гэта такая праца, як бы вобразна кажучы, змушае папатнець. Разам з тым, як натхненне прыходзіць да вас і вобразы гэтыя? Увогуле тэма натхнення досыць шырокая і складаная. Натхненне — гэта такая рэч, галоўнае, каб яна глобальна па жыцці у цябе прысутнічала. Зноў жа, нейкія тэмы, нейкія сэнсы, каштоўнасці, якія цябе захапляюць, якія даюць табе энергію па жыцці. А ў моманце натхненне — гэта не тое, на што варта абапірацца, то бок добра, калі, ў прынцыпе, но ёсць фонава, але калі ты працуеш, калі гэта твая прафесія мастацкая, то натхненне — гэта не тое, на што трэба спадзявацца, да чаго трэба прывязвацца, таму што ў моманце оно часта вельмі эфемернае, і не варта яго чакаць. У мяне такі падыход, што у мяне ёсць нейкія задачы, які глобальна сабе вызначаю. Калі я ведаю, што мне трэба ўжо распачынаць, то я проста распачынаю, я нічога не чакаю, проста саджуся, і я ведаю, што ў працэсе гэтая іскра распаліцца. Вось, але мне трэба самой прыкласці намаганні, каб запусціць гэты працэс. Так. А сёння выцінанка — гэта ваша прафесія? Так. Ну, гэта і пакліканне, і прафесія ўжо так. Кацярына, вы кажаце, што не вельмі вялікі адрызак часу займаецеся выцінанкай, разам з тым работ хапіла на цэлую выставу. Што прадстаўлена на вашай выставе ў Музеі гісторыі беларускай літаратуры? Для мяне гэта першая персанальная выстава, і я б не сказала, што там шмат работ. Наадварот, мне падаецца, што іх малавата для паўнавартаснай экспазіцыі. Па-першае, таму што мне важна было дабраць працы самыя ўдалыя з майго пункту гледжання. Па-другое, мне хацелася, каб яны ўсё ж такі былі больш-менш стылістычна аб'яднаныя чымсьці. І яшчэ адна прычына палягае ў тым, што я працую над праектам, працу ў межах якога я пакуль не магу паказаць, хаця іх там даволі вялікая колькасць. Вось, але гэта ўжо справа будучыні, таму пакуль што колькасць працы для экспазіцыі досыць абмежаваная атрымалася. Якія там выявы, раскажыце? Там ёсць як больш такія традыцыйныя вобразы, напрыклад, ёсць невялічкі цыкл, прысвечаны беларускаму традыцыйнаму вяселлю, ёсць вобразы, прысвечаныя тэме жаночага шляху, жаночай энергіі, жаночай рэалізацыі. Ёсць такія
метафізічныя, філасофскія творы, яны, мне падаецца, самыя вялікія на гэтай выставе. Ну, в прынцыпе, гэтым... Самае асноўнае такое. Так, асноўнае. Вось гэтая тэхніка, яна наша такая беларуская, традыцыйная, нацыянальная, яна ў спісе ЮНЕСКО знаходзіцца. Разам з тым, наколькі яна сёння актуальная? Калі казаць пра вецінанку наогул, то мне падаецца, што яна цяпер перажывае свой росквіт. У канцы 19 стагоддзя, на пачатку 20 стагоддзя вецінанка была досыць пашыраная на Беларусі. У кожнай вёсцы можна было сустрэць нейкія там фіранкі, і майстроў, якія так, і майстроў. Прычым былі, вядома ж, сапраўдныя майстры, да якіх маглі звяртацца, якія маглі браць нейкія замовы, але ў цэлым гэтым займаліся ўсе, і дзеці, і жанчыны на такім побытавым узроўні. Потым вецінанка зазнала свой заняпад, і ўжо напрыканцы 20 стагоддзя яе адрадзілі аматары беларускай культуры, беларускіх традыцый. Яна ўжо па вялікім рахунку магла знікнуць зусім, але дзякуючы іхным намаганням яна зноў паўстала з попелу, так бы мовіць, і ўжо не проста на ўзроўні аздаблення жылля, а на сапраўдным мастацкім узроўні, тому што, як вы ведаеце, у нас у Маладзечні з'явілася цэлая школа вецінанкі. Дзякуючы намаганням людзей, які там працуюць, вецінанка выйшла на ўзровень сапраўднага мастацтва, паўнавартаснага, і далей многія творчыя людзі, многія мастакі пачалі гэта падхопліваць, і на сённяшні дзень гэта вельмі папулярны від мастацтва, і ёсць майстры такой больш класічнай школы, ёсць ужо маладыя мастакі, якія гэта асэнсоўваюць па-свойму, іх ужо некае сваё прачытанне, там ужо ввогуле ледзьве угадваюцца рысы традыцыйнай вецінанкі, але гэта добра, таму што на разнастайную. Мне таксама ўжо вецінанкі далёка не традыцыйныя. Ёсць элементы, але ў цэлым яны не традыцыйныя, яны хутчэй такія аўтарскія. І цяпер у нас вельмі шмат майстроў розных узростаў, і кожны працуе ў сваім стылі, у кожнага сваё бачанне, гэта цудоўна. І людзі, якія далёкія ад гэтага, таксама вельмі заўважны інтарэс, у тым ліку з нагоды таго, што вецінанка вось атрымала такі статус. Нядаўна людзі пачалі цікавіцца, што гэта такое. Бачна, што ўсе з вялікай ахвотай прыходзяць на майстар-класы, задаюць пытанні. Мне падаецца, што гэта не другі росквіт вецінанкі. Я з вамі згодна, тым больш, што сапраўды людзі самага рознага ўзросту, не толькі дзеці, але і дарослыя, сталыя больш людзі цікавяцца, яны прыходзяць і імкнуцца авалодаць гэтай тэхнікай. Кацярына, вось вы адзначылі, што ваша тэхніка, яна таксама не зусім традыцыйная. Вам што больш падабаецца? Белая папера ці ўсё ж такі каляровае нейкае аздабленне, ці яшчэ нейкія элементы асаблівыя, каб работа выглядала, ну, сапраўды ўзрушаюча? Ведаеце, я большую частку свайго творчага шляху прытрымлівалася досыць лаканічнага стылю. Доўгі час я ўвогуле у маляванні выкарыстоўвала толькі чорна-белыя колеры, і гэта была моя такая прынцыповая пазіцыя. Я вось бачыла сябе толькі ў гэтым. Потым я пачала заўважаць, што мяне праяўляецца цікавасць да колеру, што мяне пачынаюць захопліваць нейкія такія цікавыя спалучэнні. Я звяртаю увагу на тое, што робяць іншыя майстры менавіта каларыстыцы. Я думаю, што тут яшчэ гэта ўсё адбывалася ў кантэксце, ў прынцыпе, такой моцнай унутранай трансфармацыі і жыццёвай, і мастацкай, то бок гэта ўсё не было так адасоблена, бессэнсоўна, гэта ўсё было ў нейкім кантэксце. Але я разумела, што мне гэта падабаецца, але я не ўмею працаваць з колерам. Я пачала вучыцца, то бок я пачала сябе неяк у гэтым знаходзіць, у гэтым колеравым свеце. Цяпер вось я магу сказаць, што хутчэй я схіляюся менавіта да працы з колерам, чым да манахромных твораў, хаця яны ў мяне таксама ёсць, бо, ў прынцыпе, вецінанка традыцыйна гэта вельмі такая лаканічная рэч. У плане колеравых вырашэнняў таксама гэта белы ці чырвоны, белы ці чорны. Часта я проста беру адзін нейкі колер і яго на белым фоне нейкім чынам ужо рэалізоўваю. Усё залежыць ад задачы і ад тэхнікі, і ад пластыкі самой вецінанкі, ад таго, якая ў мяне задума. Я магу зрабіць і манахромную вецінанку, але цяпер мяне цягне больш у бок працы з колерам, і мне вось ажно хочацца гэтага буйства колеру, хочацца шукаць цікавыя спалучэнні, дадаваць паталь і яшчэ нейкія цікавыя прыёмчыкі шукаць. Так што, можна сказаць, у мяне трошечкі адбылася змена курсу ў пэўны момант. Вось вашыя гэтыя мастацкія прыхільнасці, яны таксама аказваюць уплыў, так, на работы ў тэхніцы вецінанкі. Самая ваша любімая работа, самы, напэўна, ваш любімы вобраз які? Ну, калі казаць пра працу, то мне падаецца, што гэта дзве працы якраз найбуйнейшыя на гэтай экспазіцыі. В сіне-фіолетавых адценнях. Адна праца была выканана па матывах
аднайменнай карціны Мікалая Рэриха «Маці свету». І другая праца ўжо цалкам самастойная ў вобразным плане, але яна таксама ў сугуччы з першай карцінай і, ў прынцыпе, з творчасцю Мікалая Рэриха, так бы мовіць, яна натхнёная ягонай творчасцю таксама часткова. Гэта праца «Калі зямля стане храмам», там такі вось постаці нейкіх высокіх існасцяў, нейкіх багоў. І мне таксама падабаюцца ў гэтых працах колеравае вырашэнне, тому што фіолетавы колер, індыга, гэта адны з маіх любімых колераў. Мне падаецца, яны на дадзены момант найбольш такімі атрымаліся моцнымі ў плане нейкай такой вось зараджанасці, сваёй энергіі. Ну і так, заадно мае самыя улюбёныя. А самы любімы вобраз у выцінанцы якія? Я ўжо згадывала, што самы такі распаўсюджаны вобраз у выцінанцы гэта вобраз дрэва, і гэта такі вобраз, ад якога складана адысці, нават калі ты вельмі хочаш. Я жартую. Ён чамусьці вось прарастае ў любым вобразе, калі ты прыдумаеш кампазіцыю, прыдумаеш сюжэт, усё роўна гэты вобраз дрэва, ён прарастае скрозь любую задуму, мабыць, таму што ён настолькі фундаментальны, што ты як бы не можаш ад яго адарвацца. Але ён можа вельмі быць канцэптуальным, то бок гэта дрэва, яно можа выглядаць досыць рэалістычна, але гэта можа быць проста нейкі такі вельмі абстрактны, геаметрычны вобраз, у якім дрэва не ўгадваецца, але яно прысутнічае там як вось, як нейкі такі цэнтральны элемент, які трымае на сабе ўсю гэту кампазіцыю. Мне падабаецца вобраз гары, таксама вельмі такі метафізічны, міфалагічны. То бок некая такая вось, абавязкова нейкі цэнтральны такі падмурак, цэнтральны элемент мае быць у кампазіцыі, таму што ён тады можа вось сабрацца. І ў выцінанцы, як у сіметрычным відзе мастацтва, гэта таксама вельмі важна і натуральным чынам адбываецца. Што самае лёгкае падчас працы і што самае складанае? Я б сказала, што самы адказны момант гэта распрацоўванне канцэпцыі ў галаве, стварэнне эскізу, калі ты закладваеш вось гэты самы падмурак будучай працы. Самае складанае ў тэхнічным плане гэта перанесці эскіз на паперу. До таго, як выцінанка выразаецца, ну, прынамсі, такая выцінанка больш складаная ў мастацкім плане, абавязкова мы маем стварыць спачатку малюнак на паперы. І вельмі складана бывае перанесці малюнак на паперу так, каб ён захаваў усе тыя рысы, ідэю, гучанне, якое прыдумалася вось на этапе. Так. Перадаць нейкую такую першасную вібрацыю, каб усё склалася кампазіцыйна. Вось для мяне гэта самы складаны момант. Самы лёгкі, але не заўжды, але дакладна, мабыць, самы камфортны для мяне, гэта калі я ўжо пачынаю выразаць, таму што у мяне ўжо гатовы малюнак, я просто навушнікі ў вушы, як я кажу, уключаю сабе якую-нибудь відэа ці лекцыю, я просто ўжо выходжу нейкі такі медытацыйны стан, просто выразаю, вядома, калі у мяне там раптам я раблю нейкія памылкі, у мяне нейкі тэхнічна складаны момант, увогуле мы ўжо не кажам ні пра які камфорт, але ў цэлым гэта ўжо такі больш трансавы працэс, калі ты просто выразаеш, у цябе ўжо ўсё гатова і ты як бы насалоджваешся працэсам. Кацярына, вось вы столькі ўсяго ўмееце, вы столькі эксперыментуеце і з колерамі, і з вобразамі, і тэхнікі, і шмат чаго. Скажыце, што яшчэ хочацца паспрабаваць гэтай унікальнай тэхніцы? Як сябе праявіць? Вельмі цікавае пытанне. Мне падаецца, што галоўнае імкнуцца да таго, каб пастаянна рабіць нейкія адкрыцці ўнутры сябе і ў сусвеце, таму што ад навізны твайго досведу, твайго погляду залежыць таксама, што ты прыўнясеш у творчасць. Таму што калі ты будзеш проста намагацца пачынаць не з таго боку, так бы мовіць, і нешта выштукаваць проста ўжо ў матэрыяле без апоры на нешта большае, то гэта не мае ніякага сэнсу. Можна, вядома ж, проста дзеля эксперыменту там намагацца штосьці новае вынайсці, штосьці паспрабаваць. І гэта таксама вельмі добра, то бок такі шлях ад матэрыялу ён мае месца, ён вельмі важны. Просто рабіць эксперыменты, але мне важна, каб у мяне адбываліся нейкія адкрыцці вось глобальна ў жыцці, каб я даведалася пра штосьці новае, нейкі новы досвед атрымлівала, сустракала цікавых людзей, нейкія цікавыя працэсы прыемныя адбываліся, каб я вось перажывала гэту прыгажосць у свету, тады будуць адкрыцці таксама у творчасці. Яшчэ выставы будуць, яшчэ дзесьці можна будзе ўбачыць вашыя работы па выцінанцы? Пакуль што складана казаць, былі прапановы, але не ведаю, наколькі атрымаецца іх здзейсніць. Спадзяюся, што час пакажа. Галоўнае, што планы ёсць. Так, дай Бог. Няхай ўсё атрымліваецца. Што тычыцца выцінанкі, мы высветлілі, але акрамя таго, вы яшчэ і пісьменніца, у вас ёсць і вершы, і проза. Раскажыце, калі ласка, даволі даўно, яшчэ ў школе у вас першая кніжка нават выйшла. Так, візуальная
візуальная творчасць, творчасць паэтычная, гэта такія дзве рэчы, якія заўсёды паралельна існавалі ў маім жыцці з самага дзяцінства. І першыя спробы паэтычныя мне адбыліся, мне падаецца, гадоў можа 11. Паэзія пачыналася проста як некая дзіцячая гульня. Ну вось як дзеці сябе ва ўсім спрабуюць, то там прадавачку я гулялася, то у цырульню, то яшчэ што-небудзь. І мне падаецца, што паэзія проста была адным з такіх дзіцячых эксперыментаў. Вось я памятаю гісторыю, як у вёсцы, дзе я бабулі ўлетку дапачывала, у мяне была больш дарослая сяброўка, і неяк я даведалася, што яна сачыняе вершы. У кагосьці я гэта ў размове пачула, і мяне гэта так натхніла, мне падалося, што гэта так крута гучыць, што яна піша верш. Я думаю, ну трэба мне, значыць, паспрабаваць. Я таксама хачу, каб пра мяне так гаварылі. Нешта я пачала спрабаваць, гэта было ўсё на ўзроўні такой звычайнай дзіцячай гульні, у словы. А ў нейкі момант я зразумела, што мне гэта спадабалася, я пачала спрабаваць ўжо нешта больш сапраўднае сачыняць. І гэта быў такі непасрэдны перыяд, калі ты не думаеш пра нейкую дасканаласць, цябе не вярэціць перфекцыянізм, няма ніякіх высокіх мэтаў, проста ты вось у нейкай плыні, у нейкім працэсе сачыняеш вершы як дзіця. І гэта было здорава, такі вельмі нявінны перыяд, але гэта было добра для такого моманту. Нейкім чынам так сталася, што я пісала больш і больш, і дзякую зноў жа бацькам за тое, што заўважылі гэта маё захапленне. Яшчэ апрача таго, што вось у мяне былі гэтыя эксперыменты паэтычныя, я заўсёды марыла, і гэта мара была ўжо нібы больш такой нават свядомай і больш дарослай, марыла пра сваю кнігу. То бок я ўяўляла, што вось у мяне будзе кніга, і там будзе мой фотаздымак. І мне здавалася, што гэта зноў ж так крута і цікава. І мне было неважна, што будзе ў гэтай кнізе, гэта ўжо справа другая. Вось мне хацелася, каб у мяне была кніга. І цудоўна, што гэты пасыл вось такі накіраваны ў сусвет, ён все ж таки спраўдзіўся. Так. Можа быць, нават гэта жаданне мне з'явілася і раней за мае паэтычныя спробы, я не адмаўляю. І хацелася мне мець сваю кнігу. Я нават, памятаю, маленька хадзіла кудысьці ў тыпаграфію, раздруковаць свае вершы, прасіла, каб мне іх сшылі на такія як бы колцы, і падарыла бацькам. Яны пабачылі, што ў мяне вельмі намеры сур'ёзныя, і спачатку яны самі уласнымі сіламі надрукавалі некалькі кніжак, чыста для кола сям'і. А потым ужо пачаліся такія размовы пра тое, што, можа быць, калі мне ўжо было там гадоў 13-14, раптам атрымаецца зрабіць сапраўдную кнігу, тому што ў мяне гэта захапленне ўсё узмацнялася, пашыралася. Яны ведалі пра маю такую мару. Мама тады, яна яшчэ, так бы мовіць, курыравала ўвесь гэты працэс. Яна звярнулася ў выдавецтва 4/4. Я, дарэчы, дагэтуль з імі працую. Да галоўнай рэдактаркі Ліліяны Фёдоравны Анцух. Дарэчы, гэта не першае было выдавецтва, куды яна звярнулася. Яна хадзіла па многіх, але ўсюды адмаўлялі, таму што, каму трэба друкаваць 14-гадовага аўтара, гэта што ўвогуле за нонсенс. Ліліяна Фёдоравна, яна неяк вось адгукнулася, згадзілася на гэтую авантуру дзіўную, і яшчэ там далучыла іншых людзей, якія дапамаглі гэтаму здзейсніцца. І дзякуючы гэтаму моманту, гэтаму збегу акалічнасці ўдаламу, мне з'явілася першая кніжка 14 гадоў. Называлася «Льёцца свет в маё акно». Яна была на рускай мове, як і другая. І з гэтага моманту ўжо я неяк зачапілася, так бы мовіць, дзякуючы вось гэтым новым знаёмствам у выдавецтве, праз выдавецтва мяне пачалі запрашаць кудысьці на нейкія там літаратурныя імпрэзы ў бібліятэкі, іншыя мерапрыемствы, як маладую аўтарку. І потым ужо я неяк сваім шляхам пайшла. Бліжэй да 18 гадоў я перайшла на беларускую мову, і у творчасці таксама, што было, як я цяпер разумею, вельмі такім рызыкоўным, складаным крокам, але ўжо першы імпульс быў дадзены, і потым усё закруцілася. І ўсё атрымалася. Вы такім маладым аўтарам сталі, што ў 18 год вас прынялі ў саюз пісьменнікаў Беларусі. Так. Вось якраз дзякуючы Міхасю Павловичу Пазнякову, так, ён старшыня мінскага аддзялення, мяне пачалі запрашаць на выступы, ён вельмі тады дапамог мне раскрыцца ў гэтай публічнай сферы. Вось, гэта было таксама такім этапам важным. Што вам бліжэй, вершы або проза? Я ўвогуле прозу не пішу, я маю на ўвазе мастацкую прозу. Я пішу эсэ. І апошнім часам я б сказала, што эсэ нават выйшлі на першы план у маёй такой літаратурнай практыцы. Доўгі час гэта была паэзія, я не мысліла сябе ў нейкіх іншых жанрах, але ў нейкі момант я да адной са сваіх кніг стварыла
невялічкі цыкл эсэ на тэму, гэта былі такія рэфлексіі пра паэтычную творчасць, пра творчасць наогул, яны былі такія трошачкі зноў жа з філасофскім такім ухілам, і тут я ўпершыню зразумела, што мне, в прынцыпе, даволі няблага ўдаецца гэты жанр. Тут я сябе даволі ўпэўнена адчуваю ў гэтым, і пачаўся вось мой такі шлях да гэтага жанру эсэ, і дагэтуль я займаюся гэтым досыць актыўна, нават больш актыўна, чым уласна вершамі. Мы таксама ўжо вось цягам года ладзім у музеі Максіма Богдановича такія імпрэзы. Гэта цэлы праект «Лабараторыя паэтычнай метафізікі», дзе мы з іншымі паэтамі, калегамі разважаем на розныя такія метафізічныя тэмы ў межах паэтычнай творчасці і класікаў, і сучаснай паэзіі. Вось, і мне таксама, калі рыхтуюся, я шмат пішу, шмат аналізую, і мне, в прынцыпе, вельмі цікавая тэма псіхалогіі творчасці, філасофіі творчасці. Гэта, мабыць, цяпер цэнтральнае пытанне ў гэтай маёй дзейнасці. Колькі ўсяго кніг выйшла ў вас? 4. Можа, вось з эсэ штосьці плануеце выдаць таксама? Ёсць некаторыя планы, пакуль што зноў жа заўчасна нешта канкрэтна казаць. Ну, ужо, па-першае, былі публікацыі проста асобныя ў часопісах. Нядаўна выйшаў зборнік метафізічнай творчасці сучасных аўтараў «Круцель трава», і там змешчана якраз адно з маіх такіх эсэ. Ну, пакуль што я актыўна працую, так бы мовіць, над тэкстамі. Хацелася б іх як-небудзь аформіць у будучым. Ну, пакуль што так, гэта планы толькі. Калі рыхтавалася, ты знайшла тое, што вашыя вершы, яны такія незвычайныя. Яны з аднаго боку і нейкія калючыя, з іншага боку і жыццесцвярджальныя ў чымсьці, і незвычайная рыфма. Можа, штосьці пачытаеце, агучыце для нас? Магчыма, вы маеце на ўвазе вершы якраз яшчэ вось з кнігі «Дваічны код» і трошачкі пазнейшыя, таму што мне, в прынцыпе, у творчасці было некалькі такіх рэзкіх вельмі паваротаў, таму што пачынала з такой больш дзявочай лірыкі, спакойнай, такой далікатнай. Потым мяне кудысьці кінула ў бок нейкай брутальнасці і нечага такога авангарднага. Потым я зноў вярнулася да класікі, але ўжо такой перасэнсаванай, і гэта было акурат гадоў у 19-20, і калі ўжо мяне гэта вызначылася вось асноўная моя тэма метафізічнай творчасці, памяняўся стыль, пакуль што я ад яго як бы не адыходжу. У гэтым плане я б не сказала, што вось гэтыя найноўшыя вершы, яны такія колкі хутчэй вось таго перыяду, так, а гэтыя, наадварот, яны ўжо больш чымсьці лірычныя, я б сказала, яны больш такія ўжо дарослыя, вывераныя. Калі чытаць, то штосьці ўжо з гэтага. Сучаснага, так? Так, світальны нарыс. Ціха прачнуцца, затоеным раннем, за краем маўлення, наводшыбе часу. Дзень расцякаецца ў млечным тумане, сонечным маслам. Аскомісты водар, сапрэлыя цемры, ядранай сілай поўніць паветра. Дыханне сягае, не знаючы меры, за межы сусвету. Крылы ўзыходу трапечуць за спінай, адкрытыя шляхі перамогі без бою. Заснежаны сэрца біцця верхавіны светлым спакоем. Разрэджаны мыслі, і час не пярэшыць, плыне без шчасця ў венах маўчання. Так, мімаходзь, спасцігаецца вечнасць за кубачкам чаю. Вельмі мілагучны, вельмі меладыйны. Злавіла сябе на думцы, што можна на музыку лёгка пакласці. Так, у мяне былі такія думкі, быў намер самой авалодаць якім-небудзь інструментам, гэта ўжо было досыць даўно, таму што я ніколі не займалася музыкай прафесійна, я не маю музычнай адукацыі, але я доўгі час мроіла пра тое, каб асвоіць гэта, у тым ліку дзеля таго, каб спалучаць са сваімі тэкстамі. Але калі пачынаю рухацца ў гэты бок, я, в прынцыпе, бачу, што нешта мне атрымліваецца, але пакуль не адчуваю некай такой лёгкасці, не адчуваю, што гэты шлях спрыяльны. То бок, пакуль нібы яшчэ нешта ці не саспела, ці проста гэта ўсё ж такі не зусім маё. Хаця я вельмі люблю музыку, і, в прынцыпе, у мяне неблагі слых, але, відаць, пакуль што гэтыя дзверы яшчэ не адчыніліся. Але ў мяне гэты ўсе мары выліліся трошачкі ў іншае рашэнне, калі я рыхтавала 4-ту кнігу да друку, калі мы рыхтавалі прэзентацыю, то са знаёмымі музыкамі мы зрабілі, цэлы у нас быў праект на вершы гэтай кнігі. Гэта проста было чытанне пад музыку, але музыка была не фон,
чынам яна была створана адмыслова пад гэтыя вершы. Мы прям разам сядалі і нешта прыдумвалі. Яна была рытмічна, якраз вельмі добра дапасаваная да тэксту, які я чытала. То бок там усё было вельмі сугучна, вельмі арганічна. Гэты праект меў вялікі патэнцыял, і мы маглі гэта развіваць. У нас нават быў студыйны запіс. Гэта быў цікавы досвед, і я думаю, што гэта можа быць нават па-свойму было лепш, чым проста пакласці вершы на музыку. Гэта было трошки так свяжэй, арыгінальней. Мы маглі далі гэта развіваць, але пакуль што не склалася. Але ўсё наперадзе, можна будзе спрабаваць яшчэ. Кацярына, я зразумела, што перспектыў у вас даволі шмат у розных відах творчасці, як ось у выцінанцы, так і ў літаратуры. Дзякуй вам вялікі, што вы завіталі да нас у студыю, што так цікава расказалі і пра вашыя заняткі выцінанкай, і пра вашу літаратурную творчасць непасрэдна. Жадаю, каб і ўсе планы вашы у вас убіліся ў жыццё, каб абавязкова ўсё, што задумваеце, атрымалася. І ад вас чакаю пажаданні слухачам радыёканала «Культура». Дзякуй вялікі за тое, што запрасілі, за цікавую размову, цікавыя пытанні. Я магу пажадаць цікавых адкрыццяў і вось гэтага глобальнага натхнення, якое нам усім патрэбна, як паветра, як дыханне, і гэтай сувязі з чымсьці, у чым вы можете знайсці апору, чаму вы можете даверыцца, што будзе весці вас слушным і светлым шляхам па жыцці. Нагадаю, сёння ў праграме прымала ўдзел пісьменнік, мастак, майстар па выцінанцы Кацярына Массе. З вами была Алла Іванова. Да сустрэчы роўна праз тыдзень. Віртуози.